До здарэння у два пожары выклікалі дзве трагедыі. У вёсцы Новы Быхаў у Быхаўскага района у агні загінуў пенсіянер. Як паведамілі мясцовыя жыхары, мужчына жыў адзін, таму падчас здарэння дапамогу выклікалі суседзі. Агнём знішчаны дах, маёмасці, сцены дома. Спецыялісты лічаць, што да пажару прывяла неасцярожнасць пры курэнні. А вось што стала прычынай трагедыі у вёсцы Мязовіча Асіповіцкага района, пакуль не высветлена. Тут у 5 гадзін раніцы загарэўся дом і гаспадарчыя пабудовы. Калі на месца здарэння прыехалі выратавальнікі, маёмасць гарэла адкрытым полымем. Абрынуўся дах і перакрыцце. Цела гаспадара дома пажарныя знайшлі ў адным з пакояў. Мужчыне было 67 гадоў. Па словах суседзяў, напярэдадні трагедыі яго бачылі ў нецвярозым стане.